Нешта не едуць. Як думаеш, чаму? Ды і думаць няма чаго. Прыедуць. Добра. Ай, ай. Адэля, як думаеш, чаго не едуць? Ну, Ой, ой, баюся. Піва не хопіць. Have you ever heard an AR-14 fire in the jungle? You'll kill him. That's right. Ну, не едуць. Адэля, ты каравай падрыхтавала? Дык вунь стаіць. Чым паіць будзем? Гасцей цэлую прорву пазвалі. Дык медавуха яшчэ ёсць. Крыху гарэлкі. А вось мне здаецца. Так, рыхтуйце рушнікі, каравай гатуйце, адчыняйце дзверы. Не, пачакайце, я сам адкрыю. Здаровы будзеце, гаспадары добрыя. Мікалай, Адэля, вось, прыехалі да вас. І вам не хварэць, дарагія сваты. Як жывяце? Ці ўсё добра ў вас? Усё добра. Дачка ваша будзе жыць у дастатку. Збожжа ў свіране хапае, жывёла ў хляве накормлена, піва варыцца. Ну, пра вашае піва мы ведаем. А? О, добры дзень у вашу хату. Заходзьце, Каб заходзьце. не ведала ваша хата растратаў. Каб грошыкі вадзіліся, каб лапцем не адбіліся. Каб ячмень быў урадлівы, налівай, спадар, нам піва. О, сапраўдны дудар. Па-нашаму, па-вайсковаму. Адразу ў наскок. Так, калі ласка, заходзьце. Трэба добра падмацавацца. Пачастуйцеся сапраўднай смакатой. Ага. Ну вы частуйцеся, а я да гаспадыні. Каціся піва ў раток, каб не балеў жываток. А, добра, добра. Панове, праходзьце, праходзьце да столу, госцікі даражэнькія. Ты, сват, аб напоі гаворыш, як о жывой істоце. Дык же ж яно такое і ёсць. Зернейка ячменнае, яно што? Яно і клопат, і пяшчоту аб сабе разуме, панове. Інакш не вырасце. Не. Ну, а як вырасце добры ячмень, то і солод будзе хвацкі, ці не так, пан півавар? Так, пан Харунжы, прабачце, не півавар, а саладоўнік. Бо здаўна лічылася, што менавіта вырабы соладу самае складанае ў майстэрстве півавара. Ды дзе ты? А то, у адрозненне ад піва, солад добра захоўваецца. І таму у кожнага саладоўніка свае сакрэты. Ой, не проста гэта справа выраб солада. Дня два-тры пойдзе на тое, каб прарасціць ячменнае збожжа. Потым збожжа ў печы сушыць і не перасушыць трэба. Пасля абсмажыць адмысловым спосабам. Вось і солад гатовы. Гадзіны дзве яго ў ступе таўчы, каб дробны парашок атрымаўся. І нарэшце запарыць кіпнем і даць астыць. Мікола, ты што, півам вушы заліў? Паночкі, гаспадары, што расселіся, як пасля лазні? Не чуеце? Званочкі набліжаюцца. Маладыя з царквы едуць. Сустракайце маладых! Шаноўнае панства, прапаную перш-наперш выпіць за самых старэйшых продкаў Грабінскіх і Янушэвічаў. Вып'ем за здароўе бацькоў маладых. А цяперака вып'ем за саміх маладых. Што тут глядзець? Айцец Пётр, вачыма піва не вып'еш. А добры сёлета урожай хмелю. Я гляджу, отец Петр, вы таксама хмельнымі напоямі цікавіцеся, а? Я тымі цікаўлюся, паважаны, што дух уздымаюць, а цела не расслабляюць. А хмельныя яны ці не, мяркуйце самі. А калі да хмелю мёду дадаць, то атрымаецца ўсім знаёмая Што госці зажурыліся? На танцы напрасіліся? Хай гуляюць. А вось скажы мне, шаноўны пан Баляслаў, чаму у кожнага гаспадара піва па-рознаму атрымліваецца? Так гэта хто як солад расціць. Гэта так. Нездарма. Яшчэ мой прадзед казаў, што солад найгалоўнейшая справа для піва. Гэта так, так. Дык а што яго расціць? Насыпаў ночву, змачыў, чакай, не дуй жа на яго. А вось тут, паночак, ты памыляешся. Амаль што дуть. Ячмень павінен захаваць натуральны смак. Інакш гэта будзе ўжо не піва, а бурда. Піва! Зусім маладыя паненкі закруцілі старога харунжага. Ваша піва. Нейкае піва ў нас слабае, лёгкае. Вось калі я быў у Лявоніі са сваёй харугвай, пад крыламі слаўнага палкаводца Яна Хаткевіча. І пагналі мы шведаў, а потым і маскавітам дасталася. Як возьму я ружу китку, ди пушу на воду, пливі, пливі, ружа квітка, до самого броду. Пливі, пливі, ружа квітка, до самого броду. Мое пиво лучше. Нет? Ой. Дякую, дякую, дякую. Ой. Шаноўныя госці, жылі-былі Міхал і Марыся. Разлучна адзін ад аднаго. Мяркуеце, салодка ім было? Не! Горка! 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 Піва ў Мікалая выдатнае. І солад добра падсмажаны. Вось адкуль ты ўсё ведаеш? А вось і ведаю. Я і сама солад рабіць добра ўмею. Ох ці, ах ці. Не жаночая гэта справа. Ты лепш шупеню навучыся гатаваць. Маўчы ўжо. Добры вечар. Добры вечар. Добры вечар. А вось справа пад Кобрынам была. Завялі нас на пастой у хату да мясцовага ляснічага. А стаміліся мы дужа, нават пападалі, нібы прытомнасць страцілі. А ноччу прачнуліся ад знаёмага паху. На яго і пайшлі. Добры вечар. Добры вечар, пан Мікалай, шаноўны сусед. І што вы там так скубрэчыліся? Добры вечар, шаноўны пан Антоній. Вось дабро ратую. А вы праходзьце, праходзьце да гасцей, гуляйце, пейце, весяліцеся. Добра. Дзякую пану, дзякую. Паважаны пан Баляслаў, раскажы, а як ты варыш сваё выдатнае піва? Як усе ў нас вараць, так і я вару. Але чаму і водар, і густ, і колер у яго, ну, нідзе я такіх не бачыў. Заварваю, асуджаю, дадаю хмель і дрожжы. А вот па праўдзе. Каб зрабіць смак напою дзівосным, падрыхтаваць якасны цэдзік, трэба вялікае майстэрства. Я абмотваю жэрдку жытняй саломай, кладу яе па дне, зверху некалькімі радкамі на крыж маладыя галінкі лісцяных дрэў, расколатыя уздоўж з садранай карой. Наверх зноў кладу салому, сыплю пахкія травы, усё прыціскаю камянямі або паленамі. А якую менавіта драўніну і травы абраць для цэдзіка, гэта уже мой сакрэт. Чаго расселіся паночкі? Госці сустракайце. Здароўя маладым! Усё ж такі паспелі справіць вяселле да Масленіцы. Спадзяюся, што як на радзіны наладзіце бяседу, таксама паклічаце суседа. А для вас, шаноўныя госці, прынёс піва, каб не балелі косці. І не абы якога, а марцовага. Шаноўны пан Пахвацкі, прашу да столу. Да нас вялікі гонар, такі высакародны госць. А што гэта за піва такое марцовае? Самае найлепшае. Яго вараць на талай вадзе якраз напярэдадні Вялікага паста. У том піве, што я вару, і якім частаваўся сам яго велікамосць польны гетьман Казімір Радзівіл, важна не толькі вада. Там ёсць сапраўдныя жывыя істоты, дрожджы называюцца. З імі піва не толькі хутчэй бродзіць, а становіцца чыстым і празрыстым, нібыта бурштын. Таму піва, якое вараць у маім маёнтку, лічыцца лепшым ва ўсім павеце. Горка маладым! Горка! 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 Каб не нашы каталіцкія манахі, не зведаў бы свет сапраўднага піва. Так бы ўжо і не зведаў. Вядома. Гэта ж яны першымі сталі піва з хмелем варыць. Гэта вельмі цудоўнае паданне. Даўніннае. Кажуць, шукаў наш брат нямецкі манах новы водар для свайго піва. Пайшоў у лес. Раптам бачыць, майн год, прыгожыя шышачкі на павойнай раслі. Праўда, праўда, сапраўды кінуў ён жменьку тых шышчак у сусла, і атрымалася яно гаркаватае, але з такім прыемным прысмакам. Вось з таго часу піва толькі з хмелем і вараць. Горка! Горка! цёмнае падабаецца. Гэта ад таго, што ты незнароку солад перасмажыў. Зато мае больш моцнае атрымалася, а твае, сваточак, толькі бабам на раточак. Ой, ой, лишь твоё больш горкае. Мусіць, хмелю перабраў. А вось я і кажу, хмель соладу жаніх. Гэта так. Калі не было хмелю, Слухай, няўжо гэтае піва? Да уж, трэба слухаць. Не. Ведай што? Што? Мне ўжо во дворе коні запражу. І ўвогуле, усё, што ад соніка і з зямлі матухны. Смаката. Саточак, будь здраў. Атрымалася маладое піва. Адным возам ім па піва ехаць. І дай Божа, каб разам да Абрама трапілі.